Какими внутренними конфликтами сутыкаются тюремные медики? Я не верю, што нават у суперат'яўленых, неадэкватных, магчыма, міліцыянераў і можа быць такое, калі там пытаюцца, як вам спіцца. Магчыма, ім і спіцца нармальна, то бок внутренніх разважанняў, внутренняга канфлікта няма. Але дактары, яны ж усё ж такі 6 гадоў правучыўшыся в медуніверсітэтах, там нікога не вучылі забіваць альбо не лікаваць. Бок там внутрі кладзецца эта установка, што я вучуся для таго, каб вылечваць. І тут атрымоўваецца жорсткі когнітыўны дысананс. Якія внутреннія канфлікты могуць быць у медыка турэмнага? Я думаю, што яны не надта будуць адрознівацца ад любога іншага медыка. Ці правільна я лячыў, ці ўсё я зрабіў, што мог, асабліва калі нейкі там складаныя выпадкі і калі, не дай Бог, трагічныя здараюцца. Я, напрыклад, сабе не уяўляю, што не было перажыванняў у лекараў, якія так ці інакш мелі адносіны да смерцяў тых палізнявольных, якія вядомыя нам прозвішчы. Конечно, адна справа, калі памірае чалавек, які там хварэў доўга на цяжкую хваробу, але пытанне тады да медыка ўсё роўна, ці що я зрабіў, ці там кансультацыю арганізаваў, ці яго трэба было шпіталізаваць, ці яго можна было вызваліць па стане здароўя, там мы не паспелі. Да, в такіх выпадках пытанні з'яўляюцца, а я ўжо не кажу пра тое, што здаралася з Алесем Пушкінам, ці з Вітольдам Ашуркам. Ці з Вітольдам Ашуркам.